сёння мы з вами зноў апынуліся на цэнтральнай вуліцы нашага горада, вуліцы Леніна, на левым баку якой дагэтуль засталося шмат цікавых і прыгожых будынкаў. Адразу пра ўсе не распавядзеш, таму пра ўсё па парадку. Пачнем з дамоў пад лічбамі 12, 14, 16. Дзякуючы даследаванням нашага знакамітага віцебскага краязнаўца Аркадзія Михайловича Падліпскага, інфармацыі пра гэтыя будынкі даволі шмат. І хто хоча даведацца больш грунтоўна, можа пачытаць яго кнігу, а я вам раскажу вельмі сцісла. Прыкладны час, калі гэтыя дамы з'явіліся, канец 1880-х ці першая палова 1890-х. Хто быў першым уладальнікам, дакладна невядома, але, магчыма, гэта былі купец, дэпутат гарадской думы Герцог Шмуйлавіч Равіч і нейкі лур'е, бо ў 1898 годзе яны абазначаны як падрядчыкі, которые раскварціроўвалі віцебскія вайска. А вось, відаць, у 1908 ці крыху пазней горад набыў усе гэтыя тры будынкі. Бо ў памятнай кніжцы Віцебскай губерніі на 1914 год былы дом Равіча указаны як гарадскі. Калі гарадская дума стала ў яго ўладальнікам, яна звярнулася да расійскага ўрада з просьбай прадаставіць гораду Віцебску 12-гадовую гарантыю ў занятасці войскамі гарадскіх казарм на далейшы час. Тут і размясціўся 163-й пехотны ленкаранска-нашыбурскі полк. Кожны будынак меў сваё прызначэнне. У першым і другім знаходзіліся кватэры афіцэрскіх сямей, а вось у будынку пад нумарам 16 размясціліся салдацкія казармы. Пасля ад'езду палка ў кастрычніку 1910 года тут з'явіўся Віцебскі настаўніцкі інстытут, на базе якога ў кастрычніку 1918 года распачаў сваю працу Віцебскі педагагічны інстытут. Але амаль праз год улады патрабавалі вызваліць памяшканне. Таксама тут знаходзіліся і віцебскае аддзяленне Маскоўскага археалагічнага інстытута і прыватная мужская гімназія Івана Неруша, у якой выкладалі, праўда, ужо не ў гэтых будынках, наш знакаміты этнограф і фалькларыст Мікалай Нікіфароўскі, а таксама Васіль і Вячеслаў Багатыровы, бацька і дзядзька вядомага кампазітара, ураджэнца Віцебска Анатолія Васильевича Багатырова. Спіс неверагодна доўгі, усіх не паспею пералічыць, таму на сёння з вами развітваюся. Усяго добрага!